Hello, вітаю вас, шановне господарство. Адчиняю чат, тому що коли чат працює з гімном, яны штосьці паміж собою конфліктують, ну не хочуть. Так само, сьогодні самая бугагашная гісторыя, сябры, была. Напишите як гук, тому що, ну, мені як заўсёды, я умею нешта не то націснуть, десьці там нешта не то зрабіць. Так, бачу, трошки сцяг мой пад'ехаў. Давайте мы его поставим на место. Вось, калі гук окей, раскажу бугагашку вашу, тому що сьогодні мне так само мої любимые модератори зробили такі, ну, прикол, тому розповіду зараз обов'язково, тому що гэта смешно було зранку, тому що я ад іх такого не чекала. Ось, чути норм, пише Сергій Першак. Вітаю, Сергій, вітаю, Тінь Сонця. Розповсюджуємо. Ну, поздненько, покуль вихожу, сябра обставины. Юрай Сладушка, вітанечка. Обставины, ви ж ведаеце, што нехта вельмі так працуе, але сьогодні прыадчыню тайну вайсковую такую свою прыватную. Я хварэла доўгі тэрмін такой, ну, даволі, я не ведаю, ці я коробкі пацягала, ці я дзесьці засквазілася, застудзілася, прышчамілася, прышчапілася, не ведаю, што я зрабіла. Карацей, я сабе тут нешта заціснула, і я літаральна тыдзень пластом на таблетках, на прэпаратах. У мяне там уздагон былі адныя таблеткі, адныя скончваецца тэрмін на іншыя таблеткі, і я тыдзень проста літаральна ніякая. Ну, вось реально, шчыра кажу, фігова было так, што аж да слёз балела. І сёння у мяне такой адважны дзень, сёння стачка, забастоўка, страйк, я там усіх матывую, хожу па чатах, нешта пішу, так гучна. Вось, і дамовіліся, што сёння зробім ролик. Дзякуй маім памочнікам, што все ж таки зрабілі. Зараз покажу. Вось, а 6 гадзіне вечара нешта мяне трошки так у сон кланіць пачала, тому што я вымотаная за тыдзень, шчыра кажу, настолькі уначы спаць не можаш, тому што не можаш хадзіць, не можаш ляжаць, не можаш сядзець. Увогуле рухацца, гэта такі боль адскі, просто немагчыма. Напэўна, я была настолькі вымотаная, што вось калі яно не баліць, ужо, ведаеце, такой, фух, все, можна ўжо расслабіцца. Ну і, карацей кажучы, уснула. І хацела з вами пайсці ў стрымчык, яшчэ распавесці навіны астатнія па забастоўкі. Карацей кажучы, шчыра кажу, вырубілась так, што 3 гадзіны я прыкінулася, я давно так не спала, як спала сёння ў дзень. Проста я нават не памятаю, каб я дзейсна адпачыла настолькі, што я пракінулася такая, як зорачка, ведаеце. Напэўна, гэта вось пачуццё, калі, ну я не ведаю, з чым гэта параўнаць. Вось пасля гэтага адскага болю, калі ты, ну, дзейсна не можаш спаць. У мяне былі такія дні, калі я літаральна па гадзіне шматочкамі брала, таму што, ну, немагчыма баліць. Ты не можаш не павярнуцца, ты не можаш, ну, нічога зрабіць. Толькі таблеткі дзеюць, а таблеткі, ну, такая справа, ад таблетак хочацца спаць і не можацца спаць, таму што, я ж кажу, рухацца было вельмі складана. Ну і, карацей, я сьогодні дала таксама забастоўку на канапе, мне было круто. Ось, і самае класнае, што сёння зранку я атрымала ад сваіх мадэратараў паведамленне, што яны ідуць у стачку, яны ідуць у страйку, забастоўку, дзе кажуць, яны мяне сёння зранку павесялілі, тому што яны мне напісалі: Хелен, у нас забастоўка. І я такая: оп, у мяне на канале не будзе мадэратараў, бастуюць мадэратары на канале. Вось, ну, пасмяяліся, канешне. Сёння шмат глядзела таксама. Змагар павінен быць здаровым. Ну, здарова. Дзякуй, Юра Сладушка. Не, я здарова, я ж кажу, дзесьці нешта мне там кліманула, я не ведаю. Ну, напэўна, коробкі цягала. Астатні раз мы адгрузілі амаль 200 кілаграм вопраткі, мы ж зіму адгружалі. І, безумоўна, ну, у мяне ёсць памочнікі, якія гэта ўсё робяць, але, ну, дзе ж я ж у баку буду стаяць і глядзець, як яны цягаюць коробкі, відочна, што не. Дзесьці нешта падняла, напэўна, таму што мяне кліманула адразу пасля карабоў. Ось, і, ну, вельмі, я працавала выключна з тэлефона, нават калі проста неабходна з рахункамі працаваць банкаўскімі, ну, для мяне гэта дзіч была, тому што неабходна было сесть за кампутар, доўгі час сядзець, астатнія стрымы таксама, я шчыра вам кажу, я выпаўзала за камп'ютара, летела ў кухню піць таблеткі, таму што ў мяне спіна проста пополам разламывалася. Але
як паказвае прыклад, у любым стане ты павінен працаваць. Як бы складана халера не было, як бы цяжка не было, ты павінен дупу падняць і пайсці працаваць. Я не брала ані адпусткі, ані нічога такога, ні лекарняныя. Ось, так што працуем, сябры, ва ўмовах цяжкіх, складаных, і ўсё роўна працуем. Усе бежанцы атрымалі дапамогу, каму маглі даць. Караба адгрузілі, паехалі куды патрэбна. Я спадзяюся, раздалі ўжо вопратку людзям. Яшчэ дадзім, у нас шмат. Так што беларусы ва ўкраіне, хто там у нас голы босы ходзіць, звяртайцеся. Зараз павінны яшчэ абутак забраць. З Брытаніі прыйшоў абутак. Так што у нас поўны кейс. У нас у гэтым пытанні каго апрануць, абуць. Ну, абуць такое, ведаеце, класнае слово, па-нармальнаму я маю на ўвазе фізічна, таму звяртайцеся з фінансамі, канешне, ёсць затыкі, але, зноўку, брытанская дыяспара нам дапамагла ў тым месяцы, мы зачынілі шмат кейсаў, вельмі, сёння буду справаздачу рабіць, і яны з-за таго, што мы добра працуем, вырашылі, што неабходна нам яшчэ дапамагчы, і яны адчыняюць зараз новы збор, будзе новая падтрымка, так што я спадзяюся, што у беларусаў ва ўкраіне, няхай невялічкая, ну, але зноўку, ну, шчыра кажу, зачыніць там месяц пражывання, ну, класна, я з задавальненнем бы падзякавала таму, хто мне сплаціць месяц пражывання. Ну, мне плаціць, ладно, окей, мне сям'я дапамагае, я тут не буду зараз клеветаць на кагосьці, таму што мне аплачваюць хату і камуналку, ўсё гэта робіцца. Таму набраліся сіл і працуем. Сёння прабеглася, дарэчы, прабачце, не размясціла, забыла спампаваць відэа з шосу. Што цікава, прабеглася сёння па каментарах, і я бегаю па каментарах, шчыра кажу, я гляджу, што людзі пішуць, не дзеля таго, каб вось гэтыя кампліментарныя рэчы нейкія ў сваю адресу пабачыць, а просто дзеля таго, каб адчуць, ці людзі мой пасыл, мой месседж, мой спіч, скажем так, распазналі, ці правільна яго расшыфравалі, тое, што я хацела сказаць. І вось шчыра кажу, я сёння так прыемна была здзівавана, калі пабегла па каментарах, нас транслявалі некалькі каналаў адначасова, за што я шчыра дзякую. Канал «Наш дом» Вольгі Карыч, потым «In Time Ukraine» быў, потым «Асторожна, вірус» таксама трансляваў, і нешта яшчэ, я ўжо не падабаю, не памятаю, не буду зараз сачыняць. І што там каментары, якія датычныя мяне, Хелен Баец, неабходна вось браць прыклад. Я шчыра кажу, вось такого характару каментары мне заходзяць увогуле капітальна, таму што я разумею, што я працую не дарма. Вось гэты энергетычны, няхай маленечкі праменьчык, невялічкі, але людзі яго чуюць, адчуваюць. І на фоне гэтага, я шчыра кажу, сёння прабеглася, мне так смешна слухаць некаторых, ну, я не магу нават назваць, ну, няхай яны лічаць сябе блогерамі, спікерамі, каго заўгодна, мабыць, не мне іх абмяркоўваць, таму што, ну, на розных пазіцыях, але калі я ведаю, што чалавек, прабачыце за мой французскі, ніхера не зрабіў для таго, каб Беларусь была вольная, вось ад слова зусім ніхера, толькі патрындзець. Вось бла-бла-шоу такое, відавочна, абсалютна. І вось яно пачынае абмяркоўваць, як праходзіць забастоўка, ці дрэнна, ці добра зрабілі, каго паслухалі, каго не паслухалі. Вось гэтае абасры ТВ, прабачце, я абураная, таму што вы палец а палец не ударылі. Вы ні халеры не зрабілі. Вы паняцця не маеце, што такое вуліца Беларусі. Вы паняцця не маеце, што такое чарнашмотачнікі вакол, а ты стаіш з цягам і, прабачце, нафіг яго пасылаеш вачыма, таму што ты ведаеш, што ты на законнай падставе выйшаў супраць гэтай галімай улады, ты яе зносіш, ты выходзіш, чыніш ёй супраціў. І вось сядзяць гэтыя балаболы ТВ, прабачце, я не ведаю, як мне іх яшчэ назваць, і абмяркоўваюць, ці добра праводзяць забастоўку, ці дрэнна. У мяне пытанне зараз да іх у вочы. Што зрабілі вы дзеля таго, каб я магла павярнуцца дадому? Вось канкрэтны крок, хоць адзін, дзе вы канкрэтна скажаце, вось я зрабіў то, яно мела вось такой водгук, мяне пачула шмат людзей, і мы маем нейкі вынік. Крытыка супраціву не так працуе,
крытыка Дылеўскага, Дылеўскі не так забастоўку робіць, крытыка таго, таму што такое гаўно, крытыка таго. Вы што зрабілі? Кожны канкрэтна зараз глядзіць на сябе ў люстэрка і пытае, што ты зрабіў дзеля таго, каб павярнуцца ў Беларусь. Або што ты зрабіў у Беларусі дзеля таго, каб яна была вольная. Я не буду зараз зігаваць, што я рабіла. Мае ўсе вынікі, яны на плошчы, яны ў каментарах, і людзі, якія дзякуюць за натхненне, за вось гэты пазітыў, за вось гэты драйв, мы гатовы. Сёння велічэзная колькасць паведамленняў: Хелен, мы дома! Хелен, малая, мы дома! Я просто шчыра дзякую, на зямлі, я ведаю, мяне глядзяць. Вы класныя. Я не кажу, што вы не неверагодныя, абсалютна. Таму што вы моцныя, вы натхнённыя, у вас ёсць дзейсна вось гэтыя дыямантавыя яйкі, як я казала. Я вам шчыра дзякую за тое, што сёння я атрымлівала купу паведамленняў: малая, мы дома сядзім, асабіста дваравыя чаты. Я сёння ўжо распавядала падчас дзённага стрымчыку, такой невялічкі запіліла. Каму цікава, паглядзіце, рандомны абсалютна, не планавала яго, просто кампутер, просто камера на тэлефоне, і мы працуем. І дваравы чат, я такая мелкая прабежка зранку, паглядзець, што там у нас адбываецца, якія навіны, як людзі сябе пачуваюць, на што яны натхнёныя. І вось калі я сёння спецыяльна з адчыненага рэсурсу брала інфармацыю, шчыра кажу, сябры, я не маю маральнага права фатаграфаваць чаты або нават нейкія выразкі рабіць, я не буду гэтым займацца. Я ведаю, як нас шмат. Я шчыра дзякую кожнаму беларусу, якой сёння пакінуў паведамленне: я дома. Мне пакінуў, Дылеўскаму пакінуў, Бару пакінуў. Там, я ведаю, Баста, там таксама сёння яны кілатонамі атрымлівалі інфармацыю, што ўсё, мы ў забастоўку, мы ў стачку пайшлі. Мы разумеем, што на фоне вось гэтага татальнага прэсу кажуць: у вас нічога не атрымалася. Чуеце вы, вось такія вот измерители. Вось з такімі, я ўпэўнена, таму што у вас там нічога, тое, што азначае, што вы нейкага мужчынскага роду, не сведчыць абсалютна. Скажыце мне, калі ласка, вы нейкі замер рабілі, у вас ёсць канкрэтныя лічбы? У вас ёсць нейкі індыкатар, нейкія маркёры, вызначыцца, ці адбылася забастоўка ці не? Яна толькі пачалася. Забастоўка – гэта не аднадзённая справа. Забастоўка толькі пачалася. Страйк толькі пачаў набіраць абароты. І мы нават не ў піку. Мы нават яшчэ, гэта хваля толькі-толькі пайшла. Людзі паміж сабой камунікаваць пачынаюць. Людзі пачынаюцца натхняцца адзін ад аднаго. Я гэта адчула сёння па дваравых чатах, якія пайшлі піць гарбату разам. Зноўку людзі пачынаюць не баяцца адзін аднаго, у адрозненні ад ябацік, якія ходзяць і здаюць адзін аднаго. Сёння будзем слухаць цікавы зліў, кіберпартызаны зноўку выклалі. Ён кранаецца Владзіміра Цыгановіча. Зноўку я не прыхільніца Цыгановіча, і я была адна з тых, хто, умоўна кажучы, нават не умоўна кажучы, мы з ім разнапалярныя былі абсалютна. Я ніколі яго, вось як зараз, не ставілася да яго там, умоўна, слухала там, або што. Я з ім на плошчах сустракалася, безумоўна, я яго бачыла, ён быў на плошчах, ён не з цыкло, як вы, якія прасядзелі ў хатах падчас, калі праходзілі пратэсты ў Беларусі, а потым квакаеце, што забастоўка не так праходзіць. Ён быў на плошчы, ён даваў шмат інтэрв'ю, за ім таксама ганяліся чарнашмотачнікі. Вось, разумееце, вось гэта, не гледзячы на тое, як ён вёў стрымы, якіх ён пазіцыяў, я ўпэўнена, што шмат хто зараз сумніваўся, нават калі да пасадкі, яны выйдуць з іншымі меркаваннямі. Я сёння Дзімку Фурманова слухала на «Краіна для жыцця», даваў інтэрв'ю. Гэта другі чалавек. Гэта дарослы мужик, у якога проста выбух мозаку, як такое ў маёй краіне можа быць. Паслухайце яго. Я яго такім не ведала. Ніколі. Я ўпэўнена, што гэты драйв і запал у ім павернецца абавязкова, але я кажу, што людзі, яны адчыняюць вочы. Я вельмі спадзяюся, што на Маскалі таксама будуць вось такія расчыненыя вочы і будуць разумець, што адбываецца. Я сёння проста, я дзякую кожнаму беларусу, хто не проста сеў у забастоўку, а я знайшоў час, магчымасць неяк перадаць вестачку з зямлі пра тое, што вы дома,
Зараз буду ролик вам показывать. Некоторые люди каля компьютера ставили хэштег «Я дома». Наш маркер хэштег «Я дома». Зараз мы будем бегчы по тых прадпрыемствах, по тых прыватных прадпрымальніках, хто ушоў у забастовку. Відавочна, што мы не будем называть прозвішчаў, мы не будем называть імёнаў, потому что ситуация ў Беларусі украй складаная, але беларусы мои даражэнькія, мои любимые беларусы, я ганаруся вами, потому что вы показали, что нас не просто шмат, нас величезная колькасць людзей, якія гатовыя падчас таких страшных рэпрэсіяў, падчас такога страшэннага ціску, з такімі рызыкамі выходзіць і казаць свой пратэст. Вось такім чынам. Да, хтосьці можа сказаць, што вы па хатах, вы схаваліся, я таксама ў хаце. Я таксама не выхожу зараз на вуліцу, потому что корона, потому что я не хочу захварэць, у мяне двое непаўналетніх дзяцей, я не ведаю, як яны хваробу перанесуць, мы ў іншай краіне, мабыць, у нас неяк па-іншаму спрымаецца зараз арганізмам зоўнішні свет, мы не ведаем. Таму я раблю ўсё магчымае, каб не ставіць пад пагрозу сваё жыццё. І да гэтага я вас заклікала. Пабудзьце дома, зберажыце сябе. І сёння першы дзень страйку, народнага карантыну, забастоўкі, што заўгодна, назовіце як падабаецца. Вы класныя, я вас абожнюю, набірайцеся моцы. Што мне асабіста зашло сёння ў дзень, гэта тое, што людзі напісалі, што яны будуць трымаць доўгатрывалую забастоўку, што яны селі надоўга. Селі дома, а не ў карцеры, таму паверце мне, я сёння напісала ў чаце народнай грамады. Беражыце сябе, я ганаруся вами, я вас абожнюю, я яшчэ раз скажу, я буду гэта падкрэсліваць, і я буду у ланцужку тых людзей, якія скажуць: Сергей Дылеўскі, я сёння аддаю табе прыз дыямантавых прыгажосцяў, таму што ты знайшоў сабе сілы, узяў на сябе адказнасць. Я бачу, як цябе паносяць па сацыяльных сетках, я бачу, як спрабуюць некаторыя дыскрэдытаваць гэты пратэст. Ты зрабіў вось тую адказную рэч, ты падняў людзей, неважліва лічба, я шчыра кажу, для мяне беларусы гэта не лічба, гэта не статыстыка. Для мяне людзі, гэта нашыя беларусы, гэта нашае жыццё, гэта нашая будучыня, гэта тыя людзі, да якіх я павярнуся і сустрэнуся з імі на плошчы, і мы будзем разам запускаць салюты, таму што мы перамаглі, таму што мы здолелі гэты страшны час, таму што мы здолелі гэты страшэнны рэжым, мы яго знеслі, і галоўнае, я спадзяюся, мы ніколі на сваю зямлю не мусцім маскаля, таму што зараз вось гэта гісторыя цягне нас у сяброўства з краінай-агрэсарам, яны ўжо будуць дамаўляцца, асабісты стрым будзе па венскім пляскам, па венскім танцам, па венскаму балу, якую яны там улаштаваць хочуць. Гэта асабістая гісторыя. Я ганаруся вами, беларусы. Беларусы за межы, якія падтрымліваюць, беларусы на зямлі, якія выйшлі у забастоўку, якія засталіся дома. Сергей Дылеўскі сёння называў лічбу 15 000 чалавек. Окей. 5 000 разумных чалавек засталіся дома, засталіся жывыя, і яны гатовыя бароцца. І гэта наша будучыня. Я спадзяюся, што нас пачуюць. Я бачу па каментарах, я бачу па паведамленнях прыватных, што мы не проста гатовыя, а мы ўжо робім усё дзеля таго, каб Беларусь была вольная. Усё дзеля таго, каб Беларусь была наша, і мы яе больш ніколі не аддалі ў дыктатуру. Таму я вельмі сёння натхнённая. Канешне, чакалі, што будуць шэсці, маршы. Падняць бунт было амаль немагчыма. Калі б гэта было магчыма зрабіць, мы бы не малі гулаг. Беларусі зараз гулаг. Адно з відэа сёння глядзела, калі распавядалі, калі рабоў пераводзілі, рабоў пераводзілі рабы насамрэч. То есть пераходы з рабамі былі. І што там адбывалася, чаму гісторыя вельмі нагадвае беларускую. Ішоў ланцуг рабоў, выдёргваліся пару чалавек,
з іх даваліся плёткі і казалі, вось цяпер вы можете іх біць і весці далей. І яны вели людзей далей на продаж. Вось гэта роўна гісторыя пра беларусаў, калі спрабуюць выдзернуць і біце тых, хто не здольны вам чыніць супраціў. У беларусаў няма зброі. У беларусаў няма таго рэсурсу дзеля таго, каб чыніць супраціў людзям, якія гатовы забіваць. Мы не можам забіваць. І мне пастаянна кажуць пра Майдан. Прабачце, калі ласка, калі я чую, вось на Майдане вы мне хацеце сказаць, што людзей, якіх убівалі, яны адстрэльваліся? У іх не было магчымасці адстрэльвацца. Адстрэльвацца пачалі ўжо, калі пачалася расійска-украінская вайна. Вось там у людзей з'явілася зброя, вось там у людзей з'явілася магчымасць сябе абараніць. На Майдане, калі вы кадры паглядзіце, зброі не было. Іх самая моцная зброя гэта былі камяні. Бруківка в Украіне. І калі мне кажуць, вам неабходна з зброяй на чорнашмотачніку кідацца. Я такога не разумею, прабачце. Вось, давайте паглядзім, што сёння адбывалася, і я распавяду, хто сёння у нас зорка герою, і я заклікаю тых, хто ўжо ў стачцы, тых, хто ўжо ў забастоўкі, не глядзіце на зовнішніх прапагандонаў, не глядзіце на крытыканаў. Вас крытыкуюць за тое, што вы змагаецеся за Беларусь. Дысанансу няма? Не слухайце, нават калі гэта класны блогер, якога вы слухалі дагэтуль, ён вам вельмі падабаўся, вы з задавальненнем яго слухалі аналітыку, ўсё рэшта. Калі ён вас крытыкуе за тое, што вы змагаецеся за Беларусь, выкіньце яго свайго жыцця. Я вас вельмі прашу. Просто выкрэсліце, адпішыцеся. Блогеры жывуць за рахунак сваіх людзей, якія іх глядзяць. Вы моя аўдыторыя, я вас абожнюю, вы малайцы, я ганаруся вамі, я шчыра вамі ганаруся. Калі вы лічыце мяне здрадніцай, таму што я вамі ганаруся, адпісвайцеся. Але калі вы падпісаны на людзей, якія вас дэматывуюць, выкіньце іх свайго жыцця. Я вас заклікаю, яны вам не патрэбны. Яны не пойдуць побач з вамі і не будуць вас матываваць на натхненне. Не на натхненне, на барацьбу. Яны не будуць побач з вамі, калі вы будзеце прапрацоўваць нейкія алгарытмы новай адукацыі ў Беларусі, нейкія алгарытмы эканамічнай рэформы ў Беларусі. Мы ўсё гэта будзем праходзіць разам. Мы ўсё будзем рабіць разам з вамі, будзем ісці плечо а плечо, побач. Калі вас хтосьці дэматывуе зараз, выкіньце нахер з жыцця. Яны вам не патрэбны, гэтыя людзі, гэта смецце ў вашым жыцці. Пётр Лысак, вітанечка, вітаю. Давайте паглядзім, што сёння адбывалася ў Беларусі. Славной кольки нас ужо ў магіле у зямельцы ашуканай, да і колькі маскалямі будзем з вами паганяцца, ці нарэшце мужикамі без абразы называцца. Нас цары расейцы, яшчэ паны, ды падпанкі грукаюць у нашы дзверы, ужо заняўшы нашы ганкі. Што нам сывенец баяцца муравёўскіх гальштукаў, нам з кален трэба падняцца без чужых дарадчыкаў. Славный кольки нас ужо ў магіле у зямельцы ашукана. Ёсць жа косы, ёсць сякеры, ёсць гаспадар з падвіллі. Всем разам казінеры, з вами шлях у нас адзіны. Ёсць жа косы, ёсць сякеры, ёсць гаспадар з падвіллі. Всем разам казінеры, з вами шлях у нас адзіны.
Так, трошки прибрала гук. Напишите мне, калі ласка, модераторы, что с гуком, потому что мне пришло поведомление, что рве гук за рахунок того, что я кричу, мне сказали. Я заўсёды кричу, я крикуха. Я такая, да. Хіла, Владимир Юрась, Ладушка, Змагар повинен бути здоровым. Руслан Дубовик, вітанечка, вітаю вас, сябры. Працягваем нашу, я не до конца в забастовке, але я вам повідомляю, я сижу дома, я повідомляю вам, що відбувається у нас у Беларусі наконт страйку. І так, давайте пачнем. Сёння працаўнікі магілёўскага лістмашу ушли у адпустку. Афіцыйная версія, адсутнічае праца. Окей, поверым. Таксама, на Мінскім трактарным заводзе у некаторых цехах, дзе штатная колькасць прыблізна 600-700 чалавек, прысутнічалі на месте ад 200 до 250. Гэта цудоўна. Дарэчы, МАЗ, гэта быў адзін МАЗ і МТЗ, гэта быў адны з тых першых, хто паведамілі пра тое, што неабходна разумець, што там адні найскладнейшых умоваў. Таму што гэта завадскія, гэта проста, ну, там цяжка ўсё, складана ўсё, але тым не менш людзі пачынаюць баставаць, людзі дома. Таму замест 600-700 чалавек, якія павінны быць у цехах, паведамлялі, што МАЗ сёння некалькі цехоў было прыпынена, і колавых цягачоў, падаецца, колавых цягачоў увогуле на прыкол стаў. На першым родаўпраўленні Беларускалія на участку пад'ёма пад рознымі прычынамі адсутнічалі каля траціны супрацоўнікаў. На Мінскім аўтамабільным заводзе ў некаторых цехах не выйшлі на працу каля 15% працоўных, што прывяло да таго, што прыпынены былі некаторыя функцыянаванні раду падраздзяленняў. Таксама на некаторых прадпрыемствах цягам дня праводзіліся ідэалагічныя накачкі, дзе ідэолагі распавядалі працоўным о пачаўшыся ў краіне забастоўкі. У шмат гарадах сёння назіраліся праблемы з грамадскім транспартам, і дзейсна, я ўжо казала ў папярэднім сваім стрыму, я спецыяльна да гомельскіх звярнулася актывісту спытаць, што у вас там адбываецца, сябры, распавядзіце. Яны сказалі, дзейсна, калапс грамадскага транспарту. Ён не проста прыпынены, яго увогуле дзейсна няма амаль, таму што сітуацыя даволі-такі складаная, і плюс паведамілі, і гэта ўжо па ланцужку было перададзена, што таксі таксама стаіць колам. Вось. Кіроўцы або байкаціруюць працу, або хварэюць, на жаль. Вось. Гэта тое, што нам паведамілі з бара. Таксама зараз я вам распавяду, хто яшчэ пайшоў у нас у стачку. Просто я одно і тое ж паведамленне. Працоўныя пружанскага малочнага камбінату падтрымалі забастоўку ў тым ліку. І Александр Апейкін, я нагадаю, гэта героям слава, гэта ГУЛАГу нет, вось гэта хлопец, якой Сергей Савельева зараз абрабляе дадзеныя па катаваннях у Рашке. Дык вось ён таксама заклікаў. Вы ведаеце, што я ніколі не дазволіла бы себе цытаваць расіянцаў, але на мой погляд Александр Апейкін гэта асабісты такой выпадак, якой неабходна прадставаць з мэтой матывацыі, таму што ён унутры вось гэтага жаху, і я разумееце, я дзівуюся гэтым людзям, зараз трошки распавяду. Я зараз не столькі Апейкіна, сколькі Савельева, таких жудасных кадраў, гэта просто ухламінна раздолбаная псіхіка, я вам шчыра кажу. Я не ведаю, як гэта катаваць людзей, таму што я ніколі гэтым не займалася, для мяне дзіцёнку ударыць, гэта ўжо жэсць. Вось, здзеквацца, сёння будзем слухаць па Вове Цыгановічу, што там планавалі зрабіць з ім. Вову Неронскага, я не магу выкладаць Неронскага, шчыра кажу, зайдзіце, калі ласка, на сайт кіберпартызанаў, на староначку, і Вову Неронскага, Владимира Неронскага, гэта блогер наш, можете паслухаць, як яго хацелі перавесці у такі статус, якое на зоне вельмі, такой, вельмі стромны, я бы сказала.
Вось, а Владимира Неронскага там я слухала, у мяне валасы дымам стаялі, наколькі у нас выблядкі прабачце, працуюць у сістэме пенітенцыярнай, і гэта проста вось гэта першае, што будзе знесена, гэта вось гэтыя пачвары ублюдачныя абсалютна. Гэта хворыя на галаву людзі, ім лікавацца неабходна, каго можна судзіць, будзем судзіць, каго неабходна, каго нельга, прабачце, судзіць, бо яны будуць лікавацца ў навінках, таму што вы абсалютна, я не ведаю, як так культурна сказаць, каб заставацца дзяўчынкай, таму што на ваш узровень я не гатова ставаць, а нейкіх культурных словаў проста нету. Вы выблядкі. Проста кончаныя тварыны. Проста кончаныя мразі. Я не ведаю, як вас церпяць вашы жонкі, хаця, судзячы па тых злівах, якія робяць, у вас жонкі такія ж, як і вы, мразі кончаныя. Вось, таму два сапага пара, нераздзельныя, што адзін дэбіл, што вторая дэбілка. І вам неабходна гумовыя вырабы дараваць, каб такія мудакі, як вы, не нараджаліся. Таму што вы выхоўваеце сваіх мудакоў з зброяй у руках, і гэта проста жэсць. Вось, дык павернемся да Савельева. Вось гэтая вся гісторыя з расійскімі турмамі, і відавочна, што мы шукаем інфармацыю па беларускіх турмах, таму што мы разумеем, што сістэма гэта пабудавана абсалютна на адных і тых жа прынцыпах. На жаль, свайго часу у Нюрнбергу не прайшлі неабходныя слуханні, непакараныя былі тыя пачвары, якія катавалі, забівалі людзей падчас сусветнай вайны. Не грамадскай, падкрэсліваю, грамадскай вайны не было, была сусветная вайна. І, на жаль, вось нашчадкі гэтых НКУС, яны і зараз не пакараныя, але выправіцца сітуацыю, я ўпэўнена абсалютна, што гэтыя гніды будуць пад судамі. Я яшчэ раз скажу, каго не можам судзіць, будуць лікавацца, будуць як овачы ляжаць у навінках, каб яны не маглі нашкодзіць больш нікаму. Дык вось, што ён кажа. Гэта Александр Апейкін, gulag.нет. Не чакайце ў мора надвор'я, рашайце свой лёс самастойна. І зараз глава фонду спартовай салідарнасці таксама падтрымаў беларускае аб'яднанне рабочых. Забастоўка Сергея Дылеўскага гэта напакі і напралом. Валявое рашэнне нечаканае, магчымае, нават трошкі авантурнае. Магчыма, нават гэта паказвае, але, як паказвае мне інтуіцыя, вельмі правільнае і патрэбнае рашэнне зараз. Гэта рух, змянення статуса кво, псіхалагічны ціск на суперніка і прэсінг, які вымушаюць яго памыляцца. Дылеўскі цаной рызыку, так або інакш, павяртае пратэст у гульню. Не заўсёды ім панавалі людзі, якія, будучы не фаварытамі, ішлі all-in. Я часта бачу іх гераічныя перамогі. Я шчыра жадаю Сергею Дылеўскаму набрацца цярпення. І як я раіла нашым беларусам, калі вы бачыце вось гэтых неўпэўненых вакол сябе, выкідайце іх свайго жыцця, яны вам не патрэбны. Зараз, я ўпэўнена, вакол Сергея згуртуецца вельмі актыўная часціна беларусаў, актывістаў, і я спадзяюся, хопіць сілаў не спыніць гэта ўсё і рухацца далей. Я стаю побач з Сергеем Дылеўскім і кажу з тачкі быць. Мабыць, я ведаю, што я не адна, нас шмат, насамрэч, таму што мне моя паплечніца скінула афігеннае проста паведамленне. Калі Вераніка Вішчанка мяне глядзіць, ты мяне вельмі сёння рассмяшыла, шчыра табе дзякуй, ты таксама мяне натхніла, таму што былі некаторыя такія, ведаеш, меркаванні, што, мабыць, я нешта не так зрабіла, нешта не то зрабіла, але ты сёння мне, так, знаеш, 100% сказала, ты малайчына, ты мне написала, што ты Хелен крутая, і я табе шчыра дзякую, таму што гэта вельмі матывуе. Я таксама табе кажу, ты крутая, таму што не будзем, напэўна, зараз скрываць, мы падтрымліваем забастоўку, мы заклікаем да забастоўкі, мы разумеем, што гэты год быў вельмі складаны, я прымаў удзел у шмат праектах, павязаных з тым, што адбываецца на зямлі, і дапамога, і, канешне, у нашых інтарэсах усё гэта хутчэй спыніць. Я вельмі хачу, каб у Беларусі
паняцце дапамога асацыявалася выключна з дабрачыннымі фондамі, якія хвалююцца за нашых дзетак, якія хварэюць, за нашых сталых людзей, якія хварэюць, і мы не думалі пра тое, што неабходна тэрмінова збіраць харчаванне на зямлі, таму што ў нас там ёсць галадуючыя. Вось, таму таксама сёння такая класная навіна прыйшла. У адным з двароў бастуюць дворнікі усе, хто быў, і што самае класнае, я, напэўна, не спалю зараз кантора, калі скажу, што гэта мой раён, Каменная Горка, там бастуюць дворнікі, таму што, ну, як стала вядома, ім паднялі нагрузку. А дворнікі, я вам проста скажу, гэта асабістыя катэгорыя людзей, да якіх я заўсёды ставілася з велічэзнай павагай. Я на сваім прыкладзе, на прыкладзе майго дому на Каменнагорскай распавяду. У нас цудоўныя былі людзі, якія трымалі ў чысціні наш двор, наш пад'езд. Я ім шчыра дзякую. Я заўсёды іх вітала, я заўсёды ім дзякавала за тое, што яны робяць. У іх найафігеннейша складаная праца, таму што восень гэта лісце, таму што зіма гэта снег, таму што вясна гэта, вы ведаеце, калі сыходзіць снег, што там ад усялякіх тварынаў, якія не гуляюць на пляцоўках асабістых, а ходзяць, скажам так, і вось гэта ўсё на іх плечах трымаецца. Я шчыра дзякую ім. Там ёсць такі цікавы момант, яны называюцца не людзі, якія працуюць, а людзей, якіх прыпісваюць, гэта называецца мёртвыя душы. Дык вось, што там робяць? Набіраюць сваякоў, потым знаёмых, кагосьці, пішуць, што ён нібыта працуе у сферы абслугоўвання, у гэтай сферы ЖКХ, а па факце нагрузку павялічваюць іншым людзям, і людзі вядуць не 1, не 2, не 3, не 5 участкаў. Вы можаце сабе уявіць, ну вось літаральна мне навіна прыйшла, што 19 пад'ездаў, 19 кантэйнераў, то бок я не ведаю норма якая, там падаецца 5, норма ідзе, і вось людзям у 3 разы павялічваюць нагрузку. То бок гэта ў 3 разы больш снегу, у 3 разы больш лісця, а лісце цяжкае. Можаце сабе ўявіць лісце? Я заўсёды дзівавалася, як яны вытрымліваюць, таму што яшчэ сухое лісце, мне падаецца, больш-менш так, а тэхнікі амаль няма, каб вы разумелі. Вось сухое лісце, яно неяк яшчэ пад'ёмнае. А калі дождж прайшоў, і гэта лісце неабходна прыбіраць. І я ж бачыла, гэта маладыя жанчыны, прыгожыя жанчыны, вымушаныя вось так цяжка, страшна працаваць. І цудоўны прыклад. Тыя, у каго ёсць аўто вялікія, аўтазак называецца, прыязджайце збіраць лісце, у іх тэхніка дазваляе, загружаць туды некалькі тоннаў лісця, не праблема, няхай яны цяпер працуюць. Будьце дома, таму што яны клічуць вас працаваць, няхай яны папрацуюць вось на гэтых участках. Я не бачу абсалютна ніякіх праблемаў. Няхай смецце прыбіраюць смецце. А вы пабудзьце дома, беражыце сябе, беражыце свае спіны сарваныя, беражыце сваё здароўе, таму што я шчыра кажу, я вельмі з велічэзнай павагай ставілася заўсёды да людзей, якія, і вучыла сваіх дзяцей, што ніколі не тыкайце пальцам на людзей, якія вам ствараюць камфортную абстаноўку, у вас чыста вакол. Дзейсна ў Беларусі чыста, таму што людзі вельмі адказна ставяцца да сваёй працы. Калі гэта не цануецца, калі гэта не шануецца, пабудзьце дома, папіце цёплую гарбату, палячыце сваю спіначку. Я ведаю, што велічэзная колькасць праблемаў з-за гэтага. Пабудзьце дома, адпачніце. Нічога не станецца. Чарное смецце будзе, у іх шмат тэхнікі, няхай яны зганяюць сваіх упоратых. Там мозгу няма, няхай яны неяк падумаюць, як вось гэтае цяжкае лісце без тэхнікі можна цягаць. Таму я вас вельмі прашу, я вельмі вас шаную, вельмі паважаю, беражыце сябе. А у Новай Беларусі я ўпэўнена, што будзе магчымасць не зрываць, прабачце, пупы свае на такой цяжкай працы, а паглядзіце ў Еўропе, якая працуе тэхніка на вуліцах. Таму заклікаю. Той, хто ў сферы абслугоўвання знаходзіцца, пабудзьце дома, калі ласка. Таксама Беларускалі сёння паведамляў пра тое, што я не змагу перакладаць некаторыя паняцці, таму што я не ведаю іх расшыфроўку.
Я так разумею, што гэта руднік. Таму будуць сёння паведамлялі з Беларускаля, што на першым рудніку сёння ў другую смену не выйшлі участкі ПГУ-1, 5 і 9, а таксама ПУ, ВРКТ. Не ведаю, ці лекарняныя ўзялі або што, але дыспетчер і кіраўніцтва насіліся па рудніку як шалёныя. Транзітную зону. У Гомлі, ну я ўжо казала, што транспарт, там калапс адбыўся, але таксама звярнуліся да сваіх грамадзянаў транспартнікі. Гнеўная неразовая акцыя. Мы павінны быць з вами дома ўжо да канца, да перамогі, што называецца. Таму што па-іншаму зараз ідуць, я прысвячу гэтаму стрым, зараз такія страшныя дагаварнікі на зовнішняй арэне, што нас з вами здаюць з патрахамі. Я кажу яшчэ раз, гэтыя венскія вальсы для нас нічым добрым з вами не скончацца. Таму, калі ласка, я вас заклікаю, калі не мы, наши дзеці пад трыкалорамі будуць ваяваць. Я заклікаю вас, не прапусціце гэтай сітуацыі. Мы зараз павінны ўзяць тое, што належыць нам па законе, па канстытуцыі. Гэта ўладу ў краіне. Не арыентуйцеся ні на каго. Лідараў няма. Легітымнай улады няма. Арыентуйцеся выключна на сябе. Калі выйдуць людзі за кратаў, калі мы вызвалім нашых палітычных зняволеных, калі змогуць павярнуцца дадому тыя, хто дзейсна чыніў супраціў увесь гэты час, калі мы зможам праводзіць рознага характару дэбаты, рознага характару размовы, сустрэчы, вось тады вы вызначыцеся, хто вам па душе. На дадзены момант прабеларускія апазіцыйныя структуры, яны ўсе знаходзяцца за кратамі, і ў магчымасці з вамі камунікаваць абсалютна ніякай няма, а тыя, хто нібыта взял на себе адказнасць за Беларусь, адказнасць не нясуць, а ідуць на дагаварнікі, якія проста знішчаць нашу Беларусь. І зараз сітуацыя, калі мы можам стаць проста рэгіёнам, яна, на жаль, на мой погляд, вельмі-вельмі верагодная. Таму забастоўка наша ўсё. Я разумею, рандомна, для некаторых нечакана, хтосьці гатаваўся больш за год, хтосьці гатаваўся 2 месяцы, а хтосьці выйшаў і сказаў: хопіць, мы уходзім. І пакуль улада не будзе ў руках беларусаў. Працую на прыватніка і зараз ще на монтажны сезон, але мы ўсе засталіся дома ў падтрымку забастоўкі. Таксама было паведамленне: я інжынер-праграміст у адной з крупных IT-кампаній. Калі аб'явілі прадзабастовачны стан, я адразу зразумеў, што далучаюся да стачкі. Таму што для мяне трыгер наступіў ужо даўно, калі ўлада убіла і пакалечыла людзей. Я гэтага не асазнаваў, але аказалася, што чакаў я ніякога-то трыгера. Не хваціла толькі, што я не чакаў ніякага трыгера, не хапіла проста кансалідацыі. Так як я працую з дому, я ўзяў адпустку за свой рахунак. Не хачу карміць хунту падаткамі. Трыгер, у якім астатні час кажуць, калі пачнуць дзеяць санкцыі, многія лішацца працы, пачнем няма чым будзе карміць, гадаваць сем'і, і тады людзі пачнуць баставаць. Прабачце, але такую стачку я не падтрымліваю. Такую стачку можна абгарнуць во што заўгодна, але гэта ўжо будзе не барацьба супраць насілля. Гэта будзе барацьба за чарку і шкварку. Ну, ён таксама вітае сапраўдную стачку супраць катаванняў і гвалтавання, супраць беззаконня. Стачка ганаровых людзей. Я тут з ім поўнасцю пагаджаюся. Гэта паведамленні, якія сёння прыходзілі разам з тымі фатаграфіямі, якія мы ўжо размясцілі. Я не проспаў. Шчыра.
Яшчэ адзін ліст быў, хлопцы-барцы. Я першапачаткова рэгістраваўся на працоўным руху. Я сядзеў, чакаў, калі ўжо будзе актыўная фаза, калі мы пачнем нешта рабіць. Калі вы аб'яўлялі прэдзабастовачны стан, я адносіўся скептычна. Былі меркаванні, што пакуль нічога не выйдзе, але пасля аб'яўлення забастоўкі пабачыў, што ціск у навасной ленце, усе выказванні на публіке ад апухшых, выстражаных, выгаленых, ласняшыхся твараў мне стала безумна праціўна, і я вырашыў абавязкова застануся дома усёй сям'ёй 1 лістапада. Я так і зрабіў. І ведаеце што? Так круто, калі я сёння сябе адчуў не так, як раней. Я чуў належнасць сваю да свабодных беларусаў. Я стаміўся чакаць лідараў, трыгераў і яшчэ нейкія міфічныя сігналы. Колькі можна чакаць? Сітуацыя ў мяне ў горадзе з каранавірусам такая же, як у прынцыпе у іншых месцах Беларусі. Хочацца плакаць. Беларусаў забіваюць у адчыненую, а нас заклікаюць яшчэ пачакайце. Хопіць чакаць, мы не трусы, мы не рабы. Яшчэ хацелася бы звярнуцца да незалежных СМІ. Яшчэ недавно вы ўсе публікавалі новасці ад бара ў сябе. Ніхто не сцісняўся, а цяпер пасля таго, як нехта выступіў супраць забастоўкі, вы ўсе як мышы пад венікам па норам апынуліся і ігнаруеце павестку дня. Каму вы дапамагаеце? На чым вы баку? Вы павінны адабражаць павестку дня, а вы вядзеце сябе як лукашэнкаўскія СМІ. Што гэта за дэмакраты? Хто вам забараніў даваць гэтыя навіны? Што адбываецца? Всё, хопіць баяцца. Мы можам перамагчы, мы разам. І пакуль адны думаюць заставацца дома або не, іншыя прыкрашайце пужацца і хавацца пад спадніцу. Я застаўся дому. Я думаю о будучым сваёй страны. Такія паведамленні прыходзяць, іх шмат насамрэч, але зараз я бы хацела яшчэ звярнуць увагу, за каго мы асабіста працуем ужо больш за год, і, канешне, для нас вельмі важліва, каб яны былі на волі. Васіль Касакач, вітаю. Усім туніяцам і туненкам вітання. Да, сябры, дарэчы, мы сёння, я ўчора забыла распіліць грошы. Мы сабралі з вами 833 гривні. Я зараз знайду, напэўна, зображення. Я кажу, у Василька побачила, у мене одразу з грошима асоціація пайшла і покажу, що ми назбирали. Партизан, трымаем строй, жыве Беларусь, прыйшло на рахунак 90 з паловай гривень. Левы стаўпок, вы бачыце, гэта колькі было залічана з боку данетара, і правы стаўп, гэта тое, што атрымала я на данет-сістэму. Ну, тут трошки я забегу, бачыце, да? Усё у кастрычніку месяца, ну, жоўтень, тому што украінская данет-сістэма. Дякую, Хелен піша Стась. Таксама партызан пісаў, жыве Беларусь, падтрымаем Хелен, дапаможам Хелен фінансава для абсталявання, для якасных стрымаў, пашкадуйце свае вушы. Польскі пан пісаў на мікрафон, бо свісціць, я так разумею, гэта папярэднія былі мае праблемкі. Сергей Косяк, щиро дякую, я рада, що знайомий з тобою, це то взаємно. Хтось невідомий на чоколадку Світач, слухайте, я завтра прийду з чоколадкой Світач, пробачте мені, коли ласка, я все ніяк не можу зіганути тим, що я їм Світач. Партизан, так само, 100 гривень, живе Білорусь, усім здоров'я і сил, змагаємося і поборемося, я так розумію. Їжачок написав на підтримку, і партизан «Живе Білорусь» на Рашенко і Світач. Агулам было сабрана 833 гривні, і гэтыя кошты сёння будуць перанакіраваныя, відавочна распадзеленыя на 3 часціны. Гэта будуць нашы сем'і герояў, загінутых у АТО. Гэта будзе дапамога на зямлю зараз антыкрызіснага цэнтра «Беларускі дом», таму што мы вядзем праект дапамогі непасрэдна з палітвязняў. Одні абяцянкі ад жонкі. Выбачце, я так занята была забастоўкай, што я забыла, што я ем шакалад, шчыра кажу. Я шакаладкі ўжо 100-500 гадоў не ела, так што мне завтра будзе
А, так, братні процент ще ніхто не відмовляв. Дякую щиро. Василька, Василь, я вам щиро дякую за чудовий настрій. Я кажу, Василь, коли в чаті, я знаю, що в мене просто бомбічний настрій буде, ніяких сльоз, ніяких таких дренних думок, а тільки позитив, тільки натхнення. І так, давайте я хотіла би сьогодні звернути увагу на одну важливу тему. Яна кранається наших політичних зневолених. Ні дня без політв'язня, уже такой, ведаеце, для мяне пастулат, закон, я не могу про іх не распавядаць, і паколькі я з гэтым працую, паколькі я кожнага дня манітору сітуацыю, сёння я вам распавяду, як працуюць за кратамі, як яны атрымліваюць, давайте, мабыць, трошки прыбяру яшчэ мікрафон, тому што вельмі, я бачу, ён трошки чырвоненькі мне свеціць, што ты крычыш. Асуджаныя ў Беларусі забавязаныя працаваць. Крымінальны выканаўчы кодэкс гарантуе, што іх труд сплачваецца. Сябры, перакладаю на хаду, таму некаторыя памылачкі буду рабіць, прабачце. У рэальнасці за месяц працы на турэмным вырабніцтве можна атрымаць рулон туалетнай паперы або суму да 2 рублёў. Я нагадаю, курс даляра ў Беларусі 2 рубля, там, 48 копеек, што нешта такое, 2,5, умоўна кажучы. То бок людзі за месяц могуць атрымаць менш за 1 даляр. Попросили праваабаронцаў паясніць, што гэта такое і як такое магчыма. І вось што адказалі праваабаронцы. Вось выдавалі яму зарплату, ён кажа, ідзе хлопец па гэтаму цэху з такой невялічкай коробкай, дастае з яе рулон туалетнай паперы і кідае. Кажа, пан Целеяў, зарплата. Ну і всім выдае карацей па рулону. Яны шуцяць, кажуць, там, Віця, далгані 2 метры да наступнай зарплаты. Так, 25-гадовая выпускніца, Беларускі дзяржаўны універсітэт, ось чаго не скажу, тому што не ведаю такой абрэвіятуры. Еўгенія, яна расказвае гісторыю, якую чула на вітанне свайго мужа. Ён зараз знаходзіцца ў ІК-15, Віктор Панцелеяў. Яму прысудзілі 4 года пазбаўлення волі па справе масавых беспарадкаў у Брэсце. Ён працуе на швейным вырабніцтве і, нягледзячы на сімвалічную плату, хутчэй задаволены, кажа яна. Умовы труда ў калоніі лічацца лепшымі, асуджаныя працуюць у цёплым памяшканні, не патрэбна гробіць спіну, калі ёсць магчымасць 2 разы ў дзень памыцца ў душы. Сярэднерознічны кошт рулону туалетнай паперы ў Беларусі каля 50 копейкаў. Мінімальная зарплата, устаноўлена Міністэрствам працы пры нармальнай працягласці працоўнага часу на момант публікацыі гэтага тэксту складала 417 рублёў 86 копеек. Гэта прыблізна 150 даляраў. Медыазона таксама паразмаўляла з 3 засуджанымі, якія адбывалі пакаранне ў розных калоніях Беларусі з 2 блізкімі заключоных. Ва ўсіх 5 выпадках зарплата апынілася ў дзесяткі раз ніжэй за гэты мінімум. Гэта доўгі тэкст, але сэнс тут якой? У гэтым тэксце іх заставляюць працаваць на рознага характару вырабніцтва. Я ведаю, што зараз працуюць па дрэваапрацоўкі, таму што там, па-першае, там вельмі нізкая аплата за працу, па-другое, там вельмі небяспечнае вырабніцтва, таму што там стаяць цыркулярныя пілы, рознага характару станкі, і відавочна, што людзі, якія знаходзяцца за кратамі, яны не спецыялісты ў гэтых галінах, і мы мяркуем, што там могуць быць вялікі адсотак, калі парушаюцца правілы бяспекі на прадпрыемстве. Зараз адпрацоўваем дрэваапрацоўку, я спадзяюся, хутка у нас будуць дадзеныя, што там адбываецца. Ну і таксама зараз такім умоўным змагарскім катком пройдземся па вырабніцтву малочкі, таму што туды таксама заганяюць людзей. І таксама нам цікава даведацца, як там абстаяць справы, таму што таксама гэта вырабніцтва, таксама гэта станкі, таксама гэта непадрыхтованыя людзі, якіх ставяць на лінію, і можна толькі ўявіць сабе. Хутка выкацім спіс арганізацыяў, якія выкарыстоўваюць, на наш погляд, абсалютна рабскую сілу тых, хто знаходзіцца за кратамі. І гэта, канешне, кампаніі,
атрымаюць сваю порцыю каментароў, скажу вельмі мякка. Вось, што у нас яшчэ тут по... Ну, Беларускалі, я ўжо казала, што яны ўшлі ў страйк, і таксама яны заклікі сёння праводзяць па ўсёй краіне. Яны выкацілі пра нешчасныя выпадкі, якія адбыліся за астатні месяц, і яны паведамілі, што 22 кастрычніка 2021 году, гэта тое, пра што мы казалі, але гэта нідзе чамусьці па нават незалежных СМІ не праходзіць. Пра гэта кажуць проста людзі, якія жывуць у тэме, якія штодня, што называецца, працуюць на зямлі, і мы аб гэтым крычым, але гэта не мае водгуку пакуль ніякага зоўнішняга, але зноўку спадзяюся, што дзверы адчыняць тым, хто ў іх гручыць, і як Вероніка зазначыла сёння, падабалася фраза, яна часцей за ўсё выкарыстоўваецца ў Украіне, але я перанесла гэта на зямлю, і фраза «кайданкі раба заўсёды танней за даспехі воіна», яна вось дэманструе дзейсна, што і гэта вельмі дрэнна. Тыя звесткі, якія мы можам атрымаць, я ўпэўнена, яны мінімальныя, таму што уся... Я яшчэ раз падкрэслю, я працавала на гарызонце, я бачыла, што там адбываецца. Там пра тэхніку безапаснасці чыталі толькі ў метадычках. Таму вельмі прыкра, што такое адбываецца, і людзі... зараз, канешне, забастоўка павінна гэта ўсё спыніць. 22 кастрычніка на рудніку ЗРУ ацалавіўшымся куском пароды з кроўлі выработкі быў траўміраваны такелажнік Новік Михаил Анатольевич 80-го года народжання, пераламаныя робры і прабітая лёгкая. 26 кастрычніка на 6-м рудніку прайшоў нешчасны случай, выпадак. Інфармацыя трапіла ў чат-бот стачкі, працаўніка колам прыдавіла ад цэлек. Прывезлі на скорай у бальніцу горада Салігорска, зараз толькі ляжыць і вачыма шевеліць. Міхась, вітаю. Міхась, той самы, вітаю. Цінсэнцы вітаецца. Все прывітанні. Так што, да, гэта маленечкі адсотак інфармацыі, якой мы можам атрымаць насамрэч, таму што відавочна, што яна ўсё зачыненая, прыхоўваюць. Я не памятаеце, я прыводзіла прыклад, у мяне знаёмая, яна як гэта называецца? На хладакамбінаце нумар 1 працавала. І вось яна узімку выходзіла з смены, і на тэрыторыі завода яна падскальзнулася і зламала сабе нагу вельмі моцна, у яе там штацівы стаялі, ўсё-ўсё. І калі крануўся пытанне выплаціць ёй страхоўку, таму што гэта траўма на прадпрыемстве, таму што не турбаваліся пра тое, што людзі могуць з цэхоў выходзіць на прахадную, яна нават да прахадной не дайшла, яе ўжо данеслі там да прахадной. І вынік усяго гэтага ёй напісалі у лісце непрацаздатнасці, што яна атрымала бытавую траўму. Чалавек па факце зараз, я ведаю, што ў яе дрэнная сітуацыя. Ёй рабілі некалькі аперацыяў. Паколькі беларуская медыцына, яна умоўна бескаштоўная, ёй ніхто не выплаціў, відавочна. І вось такія выпадкі, я да чаго кажу, што вось такіх дамашніх, хатніх, бытавых траўмаў амаль усе. Вось калі траўма на прадпрыемстве, яна прыпадносіцца рэжымнымі псамі як траўма, атрыманая ў быту. А траўма, атрыманая ў быту, яна ніяк страхавой не закрываецца. Транспартнікі. Што сёння транспартнікі напісалі? Мы заклікаем транспартнікаў, кіроўцаў, персанал, абслугоўваючых транспарт, спецыялісты. Мы ўсе разумеем, што дні Лукашенка сачцены. Або яго здымае прыватны снайпер, або іншы, або народ разарве яго на шматкі. Таму што ён улаштаваў перад уходам геноцид нашай нацыі. Ён не прымае бескаштоўную вакцыну, забірае усякае нагадванне пра захову ад каранавіруса, садзіць у турмы лепшых з нас.
Уїжджають наші діти, студенти, яким необхідно було б з колен країну підіймати, а каб не садисти у влади. Лука заповнює країну таджиками, китайцями, не кажучи вже об мігрантах, які предназначені для Литви і Польщі, і так далі. То кому прапанаваць наши гістарычныя і культурныя традыцыі, не дазваляйце яму, спыніце беспрадзел. Асабіста звяртаемся да спецыялістаў, якія ходзяць у кабінетах і мяркуюць, што ад іх забастоўкі нічога не залежыць. Калі вы ўсім аддзелам вырашыце прыпыніць працу, то і іншыя аддзелы пацягнуцца. Тут я лайкую, тому што я ведаю, я гэта праходзіла. Просто необходимо зараз проявить солидарность. А коли вы працуете у центрах кіравання, то кажите, что от вас ничего не кажи, то казать, что от вас ничего не залежить, просто это як будзе крымінальная справа, зробім так. По адносіну до тысячаў наших заключенных и их сем'ях, у дачыненні умерших от ковида, кіраўнікі і механікі, положите болт на працу, специалисты, адмыкайте ПК, поглядите на Гомель, партизаны на транспорте робят свою справу. И думаете, як вам поступить? Прымаете прыватнае рашэнне кожнае. Вось гэта зварот быў транспартнікаў Беларусі да сваіх паплечнікаў. Ну і дыяспору відавочна сёння таксама падтрымлівалі. Міграцкий крыза гэта працягваецца. Мы зачэпім гэтую тэму ўжо заўтра, таму што мы з вами ў эфір ужо гадзінку. Яшчэ 15 хвіліначак. Я вам зараз бы хацела включыць цікавае відэа, зліў кіберпартызанаў, куды ж без іх. Дзякую нашым хлопцам з бубенцамі дыямантавымі таксама, таму што яны робяць афігенную працу. Мне падаецца, што вайна кіберпартызанаў, яна будзе асабіста прапісана ў падручніках беларускай гісторыі, таму што тое, што робяць гэтыя людзі, гэта проста рэч. І мабыць, так адбудзецца, што мы будзем займацца перакладам дадзеных кіберпартызанаў на украінскую мову. Вось зараз ідуць такія меркаванні, што мы будзем рабіць пераклады на розныя мовы. Я на себе бяру блок української мови, так що, мої друзі-українці, швидко ви не будете слухати москалячу мову, а будете читати рідну українську. Я зроблю все можливе для того, щоб ви бачили україномовні переклади кіберпартизанів. Так що тримаємо строй. Я сподіваюся, що погодяться на мою пропанову. Дамаўляемся, карацей кажучы, паміж сабой. Я вельмі хацела бы, каб гэта было, таму што гэта крута, калі ёсць магчымасць сваёй роднай мовай, і таксама я спадзяюся, беларускай мова з'явіцца. Тут таксама мы гатовы зачыняць гэты блок. І беларусы, хто гатовы дапамагаць дысідэнту, перакладаць старонку дысідэнта, калі ласка, таксама далучайцеся. Нам там крытычна, катастрафічна не хапае рук. Беларускамоўных рук, скажем так. Тому там необходимо попрацаваць. Я з вами вітаюсь, я включаю вам зараз... Не загубіць. Не, Міхась, сам, не загубіць. Я яшчэ раз кажу, трымаем штыхт, усё будзе добра, нешта мой сябра Нель-Ол. Напэўна, спіць, не бачу яго. Мы і беларускую зразумела, можна? Василько. Я хотіла вам зробити приємно, а ви мені взяли так. Ми зробимо і так, і білоруську, і українську версію. Мені здається, це потрібно робити. Я підтягну свою українську, тому що зараз я займаюся перекладом заяви. Я щиро кажу, хто з українців, я там зверталася до своїх друзів, але поки що мені нічого не написали. Я прошу українців, які пишуть не криво, не косо українською, перевірте, будь ласка, текст, тому що я перекладаю заяву, мені треба її розповсюдити в Україні, а я боюсь, що я так її перекладу, що потім з мене будуть сміятися. Ні, я, звісно, я стараюся, але, самі розумієте, я не вчила українську мову, це такий експромт мій легкий, що я так спробую вільно нею спілкуватися. Я знаю, що я роблю помилки, і тому я не хочу помилятися в документах, тому я прошу українців, хто може, напишіть мені, будь ласка, в приват, там внизу, там можна знайти мене в Телеграм. Напишіть, хто готовий перевірити документи
правильність перекладу, щоб я могла його вже надати зацікавленим СМІ, тому що нам необхідно працювати з тим документом. Він кранається, він стосується, це документ, де ми просимо не використовувати відносно білоруських в'язнів формульовку «визнано, не визнано», тому допоможіть мені, будь ласка. Я ще раз скажіть, кому потрібен білоруськомовний переклад, готові працювати. О, Юра Следушка. Цудовна улітка, Хелен Мінська. Ну, зв'яжіться зі мною, будь ласка, у Telegram. Мені необхідно, ми зараз працюємо з ресурсом Dissident Buy. Я їм пообіцяла, що ми зробимо білоруськомовний переклад, але у мене, ну, щиро кажу, у мене просто фізично не хапає часу. Ось, тому там величезний об'єм, гэта волонтерство, за гэта гроші, на жаль, ми не можемо сплатити. Але, ну, я знову, коли Оленки на решен хто-небудь буде кидати, або потримає шоколадка Світоч, я сподіваюся, що ми можемо, мабуть, там трошки так само від себе шматочок відщипнути і, скажімо так, гэтую працю зачинити. Все, я з вами вітаюся. Ми включаємо кіберпартизанів. Коли випадково кіберпартизани у мене будуть гальмувати, ну, я сьогодні буду займатися шосом, вигружати, і вигружу заодно кіберпартизанів з своїми коментарями. Я ще раз нагадую, усі, хто знайшов у собі сили на землі сидіти вдома, будьте вдома, коли ласка, стачка тільки починається, ми агітуємо, ми допомагаємо вам усіма можливими способами, коли ласка. Приберіться усяке сміття, яке вас демотивує з свого життя. Глядіть тільки позитив. Глядіть, у нас нарешті ось гэты тоннельчик, з'явилися промінчики просвіту, що ми можемо здолати всього це. Вірте у тих, хто вірить у вас. Коли ласка. Я вас люблю, натхнення. Дякую вам за те, що були зі мною. Розповсюджуємо стрім, беремо шматки, які допомагають людям на землі. Не забывайте покидать комментарии, ставить подобаечки. Ну и, конечно, популярні білоруси. Живе Білорусь. Слава Україні! Побачимося у ефірах у Уткінча. Да, слушаю. Здравия желаю, товарищ полковник Максимович, Минская Здравия область. желаю. Николай Васильевич, что-то я хотел у вас спросить. Значит, первое по Цыгановичу, так? Да, у нас. Насколько у меня есть информация, у него же, он же ваш житель. Да. Минский район, деревня Петришки. А сколько у него штрафов не оплаченных? В АПИ находится 5 производств на сумму примерно 3000 рублей. Так хорошо, что-то описали совместно с АПИ, оказали им содействие, телефоны поизымали. Я к чему? Вот вчера остановили его на этой машине, так? Да. Ну, машина зарегистрирована на жену, так? Нет. На деда 28-го года, третье лицо. На третье лицо, Да. потому что мне курьян доложил, что на жену зарегистрирована, жена уехала. То есть это вот такая хитрая, Опросите этого деда, пусть он скажет, откуда у него машина, откуда деньги взял. Что там за машина? Там какая-то... Volkswagen Passat 6 B6. B6, да? Ну так надо спросить у деда, а этот дед кем приходится ему? Он не родственник, мы уточним, кем приходится. Товарищ полковник, и по взыскаемости штрафов наложен арест на имущество, но он неоднократно сотрудникам АПИ не предоставлял возможность изъять это имущество. Завтра суд состоится, где будет приниматься решение по принудительному изъятию имущества, на которое наложен арест. Это раз. Вчера его когда задержали, какие вещи при нем были? Часы, телефон? Только 2 жетона от метро. И все, да? Да. Короче, нормально, толково, значит, все эти вопросы надо посмотреть, и не только по нему, а по всем и остальным в том числе. Есть, я понял, по исполнению штрафов. Значит, начинать из тех, которые сами по себе вот такие одиозные, как этот Мозгон и остальные. И второе, серый кот у вас там не появлялся этот? Нет. Тоже нет, да?
Ладно, и держите меня в курсе вот по этому направлению. Есть, товарищ полковник? И следующий вопрос, я там задачу начальнику ОПП поставил, значит, дети тонут, зоны отдыха, смотрите, вот эти мухи всякие и так далее и тому подобное. Есть, я понял, мне докладывал начальник УПП сегодня задачу вашу. Добро, давайте разбирайтесь. Ну. Да. Спасибо, Дмитрий Александрович. Ну, Я был подготовлен. никто, кроме... А видишь, как вопросы те же были, да, что Да, я говорил? да, Ну, да. так видишь, как я тебе все... Скажут, бля, Дмитрий Александрович, вы ни хера не знаете, а Максимович, он все разложил по полкам. Теперь Вот. рассказывай мне. Значит, транспортное средство Volkswagen B6 принадлежит вообще третьему лицу. Вообще. Дед 28-го года рождения. Ну так я же говорю, не такой он дурак, бля, тоже. Да. А при нем вчера не А я ему телефон... не сказал, так говорю, значит, не, вообще не на нем, там, ну я подумал, может, на жене, говорю, там, или как, ну. То есть я предположил, что он будет не его, эта машина, поэтому, бля. Плюс вчера, ну вот это я Роману Ивановичу не озвучивал, но вчера это было. Супруга была с ребенком, ребенку где-то примерно 6-8 лет. Вот, ну и даже если бы была возможность, там ребенок расплакался, ну было бы уже... Ну да, это было тоже. Картинка была бы совсем не в нашу пользу, если все, мы забираем у вас машину, накладываем арест, и мы на штрафстоянку возим. Потому что жена попросила, говорит, все, он с вами едет, а я ребенок там расплакался, повезу ребенка домой. Жена, думаю, спуталась с этим блогером. Да, я думаю, да, потому что она ни в райотдел не поехала, ничего. Она вчера только в Минске РУВД набрала по телефону, там он или не там в ВВС. Это раз. При нем, вот то, что Роман Иванович спрашивал, телефон был, не был, ничего не было. При нем было только 2 жетона для метро. И сколько штрафов сейчас на сегодняшний день находится 5 производств в АПИ на сумму около 3000 рублей. Завтра состоится суд, где будет приниматься решение по принудительному изъятию имущества, на которое наложен арест. Есть имущество, он неоднократно дверь опишникам не открывал. Ну, коллеги наши из КГБ, они вот когда АПИ приходила, АПИ просила нашей помощи, ну как, обращалась, может, вы с нами, но КГБ говорила, нет, с АПИ не ходить, пусть АПИ сами пытаются. Ну, вот, поэтому мы там картинку тоже не делали. Но если завтра будет решение суда по принудительному изъятию имущества, то тогда будем согласовывать с КГБ, и если скажут, то будем... 3000 не такая большая сумма. Ну да. А у него же дом там, он же, я когда фильм вел из дома. В Петришках, да, у него хороший дом. Ну, это значит 3000, это меньше $1500 даже, 1200, наверное, сколько. Да. Состояние заплатить государству Да. за все свои проказы. Он принципиально он отказывается от того, что касается требований закона государства, он принципиально отказывается это принимать и воспринимать. Вот он вчера, опять же, почему за рулем? Ну вот, почему тут был за рулем? Была жена рядом, которая потом и поехала с водительским. Ну да, мог бы... А я не признаю решение суда, которое лишило меня права управления. Я считаю, что это незаконное решение. Наденьте маску, вот сейчас он в ВВС. Я не буду маску надевать, это никаким документом не прописано, это мое право, я человек. Так хорошо, не одевает маску, ну, посадите его, который коронавирусом болеет тогда пусть. А у нас нет таких ВВС. Так что? Мы же с симптомами сразу медикам передаем. Но это же тоже эти вопросы, которые согласовывать надо. Мы можем организовать все, что необходимо. Не, ну все равно, проблем. ну так там же люди тоже, или он один находится. А пока один. Ну я понял. Раньше, я помню, ставилось вот сейчас перед выходными задача тех, кто был задержан, всех особые условия создать. А я вот сейчас хочу переуточниться. Я Роману Ивановичу не задал этот вопрос, потом подумал трубку положить. Если надо, мы создадим эти условия. А ты замминистра вообще докладывал или нет? Вчера, да. Да? Да. Потому что вот именно, когда мы были в пятницу, после пикета этого на Гуне, с подвойском он нас вызывал к себе, и Грибу звонили там, что все вот, которые были задержаны, чтобы они все это вот. Вот да тоже даже жалобы на содержание писали. Вот так ставила задача. А вот мне эта команда не проходила никаким образом. Ну так вот. А как это мне уточнить?
Потому что мы сейчас тогда создадим ему условия с удовольствием, чтобы он прочувствовал. потому что реально, он мне счет поставил проконтролировать задачу, я звонил еще Шаховичу и говорю, блядь, в каких там условиях, типа, он сказал, в очень. Ну, у нас же, И у нас, Минск подвойский тоже тут, типа, им тут создавал, чтоб... у нас, чтобы не, они шли у нас тут. не Ронский, который в Слуцке, мы же ему сразу создали такие условия, Ну. там 2 бомжей подсадили. Он потом на видео там так далее, КГБ с ним работало, я там все осознал, все признал, и команда была их убрать оттуда, оставить его одного. Ну, не знаю, С учетом того, что раскаялся. А вот по Мозгону, Дмитрий Александрович, так по, спроси у коллег туда этих из комитета тоже. по Мозгону, да? Я, По если условиям. что, да, могу тут у этих... Ну я тогда у сейчас начальника главка их тоже... я сейчас позвоню и уточню, и тогда, если скажут да, мы Ну, создадим условия необходимые. Потому что, да, получается, что так, что как на курорте побыл. Да. Я прям сейчас позвоню. Это ты, да, можешь уточниться это, а я постараюсь еще у этого спросить. Да. Ну, руководителя, Мгм. главка их. Потому что, ну, по крайней мере, в пятницу шла такая. Ну, понятно, А что, руководителя главка это у кого? это комитета, 4-й глав. Не знаю. Так вы работаете с отделами, которые, ну... Ну да, областной его, наш. ну, Осипенко, который. Да, это что же, ну, Александр Вячеславович. защита конституционного. Да, права. да, Ну, да, а да. это начальник главка этого. Мы же Я с ним понял. напрямую. Это ж он мне тогда сказал, когда все эти события, помнишь, развивались, что Ага. надо было круг этот все очерчивать. И команды, когда начали проходить, что к вам не дошла еще команда, тогда, Мгм. помнишь, когда? Да. Да. Все плотно с ним тогда. Это вот. Я понял, я сейчас тогда наберу Осипенко и уточнюсь, если Ну скажет да, создать да. условия, создадим условия. Да, да. Там. Ну, такие вот дела, короче говоря. Ну вот, поздравляю тогда, видишь, Спасибо, с почином. спасибо. Закручивай, вычеркивай этот, и еще, плюсик ставь себе еще. Спасибо, Пока вас есть. не было, скажешь, Виталий Анатольевич, я тут вот нарабатывал. Есть, понятно. Ну, добрый тогда, Васильевич, тогда будем на связи. Да, есть. Как там, что это вот, будут события развиваться. Так, а он отбывать будет, планируется 2 решения или 1? Пока окончательно не скажу. Ну, пока вот первых 15, а дальше как скажут, такие сделаем. Ну, все. Ну да, тут еще время есть подумать. Хорошо, Васильевич, тогда давай. Хорошо, всего доброго. Мгм. Да, дальше покойник. Он у тебя с кем один? Пока один, да, сидит. Что условия ему нужно ароматное создать? Я хотел у вас это спросить. Несколько соседей ему не помешает, ароматных, хороших. А таких. есть у нас такой вот заехал сегодня. Вот, только Хороший. которые, блядь... Шивы. Да. По-моему, он даже не дает им белье. Которые там с ним разговаривать будут, но не на политические темы. Чтобы он понимал, что есть другая жизнь, блядь, которая отличается от той, которую он себе придумал. Там департанты у нас сидят нормальные такие, можно. Ты по департантам не надо. Нет, так а там индусы, блядь, они на русском нихуя не понимают. Блядь, не надо, потом это будет. Вот там департанты сидят по полгода, блядь, лишний политический повод, блядь, какой-нибудь. Ну, вот хуйню такой носить. моментик есть, да. Наших каких-нибудь кончей, блядь. Хороших. Да, парочку ему туда в обязательном порядке и сегодня это сделай. Есть. Ну, мы его переведем сегодня, есть. Да, с которыми он обязательно придется поделиться, блядь, передачей, которую ему принесут. Мгм. Чтобы он понял, блядь, что такое еда и начал это ценить. А он разве не сидел ни разу на сутках? Бля, не скажу тебе даже, но он такой домашний, тепличный. Теплично, я знаю, что он тепличный. Он же у меня был на беседе, блядь, я с ним беседовал, Да. такой интеллигентчик. Я шивый. не помню, чтобы он сидел, блядь, поэтому и нужно, чтобы он прочувствовал обязательно. Сегодня это сделай, и когда сделаешь, перезвони мне, чтобы я понимал, кто с ним, что с ним, хорошо? Есть, даже потом. Сейчас, блядь, прямо организую там, Да. сейчас перевод. Есть, хорошо. Товарищ полковник, Да. хотите одну информацию согласовать. Слушайте, к нам из КГБ пришла информация по Филиппову Юрию Владимировичу, который в Опытном этот активист за этот лес, вырубку. О том, что он в мае месяце представился законным старостой деревни Опытного в мобильном приложении Viber в группах социальных Боровляны, поселок Опытный объявил о введении карантина в поселке Опытный.
И они просят нас рассмотреть вопрос о привлечении к ответственности за самоуправство. Ну, как бы она там по секретной почте пришла, как бы розыску она была отписана, потому что мы же там не можем ее получить, потому что она там по их линии пришла. Соответственно, они нам написали вот такой тут рапорточек в части того, чтобы рассмотреть вопрос в порядке обмена информацией. Так я вот хочу согласовать, как это вообще действовать. Как бы я тут состава 23-39 вообще не вижу, в принципе. Ну, объявил, тут может быть какое-то нарушение санитарных норм. А Там от кого пришла? От КГБшного нашего районного, межрайонного отдела. Так вы созвонитесь, вы сначала посмотрите по квалификации, что мы видим в этом. Ну, действительно, согласно букве закона, да? Угу. Потому что, ну, все нужно доводить, понятно, до логического завершения, чтобы потом не было вопросов по рассмотрению, если мы что-то вдруг что-то составим. Поэтому вы посмотрите, что действительно может, как квалифицироваться может вот это вот деяние, и созвонитесь с КГБ, объясните им, что это можно, это нельзя. Ну и согласуйтесь с ними порядок действий. Все понял. Понял, хорошо. Ну, чтобы, Потому что, ну, может быть, они скажут, что, ну, не ебет, да. то есть все будет хорошо рассмотрено, там, без проблем, что вы напишете, это одно. А если там скажут, что, ну, то, что есть, то и тогда составляем, либо не составляем вообще, если ничего нет, это другое. Угу. Все понял, хорошо. Буду сейчас с судом тогда разговаривать по квалификации. А потом им позвонить, потом буду да. звонить с ними. Сказать, что вот так и так согласовали, проговорили, вот это видим, это не видим, либо вообще ничего не видим. Все понял. Понял. Скажешь мне потом. Есть. Этого определили. Нормальную вонючую камерку. Его переселили, да? Сколько там с ним человек? Сейчас сидит один там у нас по установлению личности, но он наш, белорус, блядь, просто без паспорта. Ну, вонючий бомж, блядь. Ага. Без паспорта его посадили, ждем, пока там запросы по нему приходят. И 2 досудя мелких, ну и потом я сказал, всех сладеньких, всех туда в эту камеру в одну. Ну да, только чтобы не политические были. Не, только семейники Ну, вонючие, да, пьяницы. чтоб ничего не могли озвучить, вот этих депортантов не надо садить с ними. Нет, там депортантов не посадили. Там наш белорус бомж, блядь, всю жизнь бомжевал. С ним 2 человека, да? Ну, сейчас 3 сидит, да. 3. Да. Нет, с ним 3? Да, ну он 4-й. Он 4-й. Да. Ну, хорошо. А насколько... Ну, этих увезут к обеду на суд, ну, рассматривать будут по видео. Если... Не, камера на сколько человек? На 4. На 4. Да. Ну, чтобы не хорошо, сильно ну, много что... там он там агитировал. Все правильно. Ну и чтобы с ним постоянно кто-то был. С ним постоянно будут самые сладкие люди нашего района. Да. И ты меня держи в курсе, как он себя ведет. Меняется что-то его поведение или нет? Есть, понял. Хорошо. Кушает, не кушает, как разговаривает. Я думаю, может сходить к нему, пообщаться с ним. Пока рано. Рано? Ну, конечно, чего еще с ним общаться. И вообще, что с ним общаться? Ну, так, как предлагали вчера, смартфон подарить из хлеба. Не надо. Там, если вдруг, я тебе буду подсказывать, что делать. Принял. Важный момент. Принял, хорошо. Ага. Все понял, добро. Все расскажем. Будет очень интересно. Раздушим лукашистскую гадину.